Привитание, поважанные глядачи. Здравствуйте, уважаемые зрители. Упэўнены, амаль у кожнага чалавека ёсць нейкі шэраг думак, ці мерапрыемстваў, якія песцяцца ўвесь год. І менавіта ўлетку вы маеце намер іх ажыццявіць. Звычайна гэта адпачынак. І, канешне, адпрацаваў свой час, дачакаўшыся выканання сваёй мары, прыемна не памятаць пра любімую ці не зусім працу, а цалкам апынуцца на сваёй хвалі. Я нават ведаю людзей, якія старанна малююць на мапе шлях свайго падарожжа і, самі таго не заўважае, ціхенька гудуць, уяўляе сябе ў аўто, едучым праз гэтыя кропкі. У мяне ж зусім іншая справа. Як паўтарае жонка, у вёску ніхто нікога не цягнуў. І калі я тут, значыцца, мяне ўсё задавальняе. Не жыццё, а адпачынак. З раніцы да вечара. Вось так гэта ці не так? Глядзіце, слухайце і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. Ну вось, даглядзеў трусоў, а цяпер за галлём. Козам на вечар, а трусам на раніцу. Тучка какая хорошая. Польет. Сейчас польет.
Вось такая штодзённая праца ў нашай вёсцы. А яшчэ я паціху працягваю касіць. І хаця гэта сена, ну, можа быць, і не такое якаснае, як ранейшае, калі не будзе другога, мае коскі з'ядуць і гэта. Тым больш, што я заўважыў мінулай зімой, у першую чаргу пайшло сена, дзе было шмат калючак, рэшткаў, галля. Ну, тое, якое я ніяк не думаў, што яно увогуле з'есца. Але пайшло. Лепшы адпачынак гэта перамена занятку. І таму, ну, не трэба думаць, што вось толькі за гэтай штодзённай працай праходзяць мае даволі працяглыя вакацыі. Што я маю на ўвазе? У сваіх першых відэа я распавядаў, колькі каштаваў і ў якім стане мне дастаўся гэты дом. Што цікава, на працягу часу становішча, ну, ніяк не палепшылася. Кут будынка імкнецца ўніз, цягне за сабой сцяну і, што галоўнае, ацяпляльную печ, якая ўжо нагадвае знакамітую пізанскую вежу. Так што печ неабходна дэмантаваць, дом уздымаць і, карацей кажучы, як за гэта не боязна рабіць, а рабіць усё роўна трэба. Спадзяюся, вы станеце сведкамі гэтай эпічнай працы. Так што глядзіце, можа будзе цікава, ну, не ўсё ж коцікаў паказваць. А калі з'явіцца жаданне, подписывайтеся і заставайцеся на канале. Ну, вось такое відэо атрымалася у нас з татай. До наступных сустрэч. До побачення, поважані глядачі.